Добрый вечер, девчонки и хлопчики. 3, 4. Ні, нічто не тое. Паспрабую яшчэ. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, Буслик. І 3, 4. Буслик, осторожней, коли ласка. О, привітання. Пробач, коли ласка, Яночка. 1, 2, 3, 4. Буслик, мені здається, що ти був вихованим малим. А тепер що з тобою стало? А што со мной стало? Я ніколечки не змяніўся. Гэта табе толькі так здаецца. Я такі ж самы, як і быў і учора. Ні на кропачку не падрос. А мне так хацелася б. Не ведаю, падрос ти ці не, але учора ти, звичайно, по пакоі хадзіў. А сёння чамусьці скачаш, быццам не бусляня, а зайчаня. Я б з задавальненнем не скакаў бы, але па-іншаму у мяне не атрымліваецца. А чаму не атрымліваецца? Ти развучыўся звычайна хадзіць? Ай, я трэніруюся. Упэўнена, што гэта Рыся дала табе заданне навучыцца скакаць на 2 нагах. Не, Рыся тут ні пры чым. А хто пры чым? Дзядуля Дабрадзей. Дзядулечка? Ён даў табе заданне трэніравацца ў скоках? Не, ён не прасіў скакаць, але мне трэба навучыцца хадзіць, каб адна нага была тут, а другая там. А як гэта? Дзядуля не ўдакладніў, але я вырашыў сам прыдумаць. О, Яночка, а ты не ведаеш, як гэта можа быць? Дзіўна, ніколі так не хадзіла. Ты вось скачаш на 2 нагах, а мне здаецца, што трэба з адной нагі пераскокваць на другую. Дзякуй за параду. Зараз паспрабую. Оп. Ага, так. Добра я табе падказала? Ой, пакуль не ведаю. Можа, мне трэба так ісці, каб адну нагу я бачу папераду, а другую ззаду? Не, такое немагчыма. Таму што галава можа закруціцца, а потым не раскруціцца. Ой, і так я змагу забыцца, у які бок мне трэба ісці. Значыць, трэба прыдумаць нешта іншае. Можа, мне на шпагат сесці? А ты ўмееш яго рабіць? Ну, не, але буду вельмі старацца. Буслік, рабіць гэта трэба вельмі асцярожна, паступова трэніравацца. І лепш пад наглядам трэнера. А пад тваім наглядам шпагату можна навучыцца? Ой, не-не-не-не-не. Лепш табе да Рысі звярнуцца. Яна ж у нас за фізкультуру адказвае. Толькі зрабі гэта на наступным тыдні, таму што зараз наша Рыся да гонак на самакатах рыхтуецца. Ёй пакуль што не да тваіх шпагатаў. А хто ж тады мне дапаможа? Буслік, а ты не хочаш у самого дзядулі спытацца, што за хаду ён меў на ўвазе? Можа, ён пакажа табе, як трэба ісці. Ну, я пасаромеўся адразу спытацца. Адразу пасаромеўся? А зараз спытайся. Так і зраблю, тому што сам у нагах заблытаўся. Правильное рашэнне. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, добрый вечер, дзядуля Дабрадзей. Ну что, Буслик, зрабіў, што я просил? Ой, пробачце, дзядулечка, я зусім забыўся. Буслік тут нейкія дзіўныя скокі і шпагаты трэніраваў. Сказаў, што гэта вы яго папрасілі. Скоки ды шпагаты? Здаецца, мы про такое не дамаўляліся. Я толькі папрасіў аднесці лісты у паштовую скрыню. У канверты я паклаў невялікія падарункі ад калыханкі дзеткам, якія даслалі нам свае вершы і апавяданні. Буслік, ты пра лісты мне нічога не сказаў. Я сам на іх забыўся. Я памятаў толькі, што мне трэба было ісці так, каб адна нага была тут, а другая там.
Усё так. Я попросил, каб ты хутчэй сходил до скрыні, тому что паштовы аўтамабіль якраз забярэ лісты і павязе іх да дзяцей. Бослік не зразумеў, як трэба было ісці. Ён заплытаўся ў сваіх нагах. Так скакаў тут, што на лісты з падарункамі забыўся. Ага. Мне так соромно за таго, што я не выканаў вашу просьбу, дзядулечка. А ўсё за таго, што не зразумеў, якой хадой трэба было ісці. Ой, одна нога тут, а другая там. Значыць, трэба было ісці вельмі хутка, каб здавалася, што ты толькі што быў тут, а ўжо там. І ўсё? Просто хутка дабегчы да паштовай скрыні і апусціць у яе лісты, адрасаваныя дзеткам. Ну так, зранку дзеткі б атрымалі ад нас падарункі, а цяпер усё адкладваецца. Калі б я адразу ведаў, як трэба ісці. Ну, калі табе штосьці не зразумела, не бойся папрасіць, каб усё табе растлумачылі. Таму што не разумеючы, можаш да такога дадумацца. Ага. Ледзь ногі ды шыю сабе не скруціў. Ой. А з-за гэтага просьбу дзядулі не выканаў. Я ўсё зразумеў. Ага. І зараз сваю памылку выпраўлю. Не, кветачка моя, зараз час позні, заўтра пойдзеш да паштовай скрыні. А цяпер запрашаю ўсіх дзетак паглядзець мультыплікацыйную казку. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Я зраблю ўсё хутка. Адна нага тут, а другая там. Цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий, с белой зайки сел листы, смолкли птушек голосы, и буслы гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.